Кнігі без літар на камунікат.орг. Адам Глобус. Сапраўднае прозвішча Владимир Адамчик. Неяк Адам Глобус публічна заўважыў, што кожны божий дзень мусіць напісаць літарацкую показку ці намаляваць невялікую карціну. Ахвоце мне. Гэта значыць за год здзейсніць 365 творчых актаў. Як такое можа быць? Можа, запэўніў недаверкаў. Ужо шмат год я бачу несупынныя высілкі яго творчага, па-руску кажучы, паслушання. І таму сведчу, ён не хлусіць. Філосаф Алесь Антипенко абсалютна дакладна назваў яго хранікёрам штодзённасці. Але паколькі ў нашым кантэксце азначэнне хранікёр стасуецца хутчэй са зніжанай лексікай, то я дадам трохі пафасу. Унікальны хранікёр штодзённасці. А яшчэ ён нестомны партрэтыст. Пензлем, алоўкам ды словам Адам Глобус стварае сотні і сотні партрэтаў сучаснікаў і сучаснікаў. Пра апошніх у яго ёсць нават цэлая кніжыца, і яна называецца «Сучаснікі». Між іншым, некалькі разоў і я патрапляў пад ягоную з'едлівую оптыку. У выпадку з Адамам Глобусам нам не абысціся без хаця б скарочана пераліку ягоных талентаў. Мастак, паэт, празаік, эсэіст, інтэлектуал, бізнесовец, выкладчык беларускага калегіума, стваральнік уласнай школы маладога літаратара і персанальнай літарацкай прэміі «Залатая літара». Пахвалюся. Я таксама меў гонар яе атрымаць. Але бадай самы нечаканы з яго заняткаў знітаваны са смерцю як такой. У 2015 годзе ён быў абраны старшынёй Менскага грамадскага аб'яднання «Каліварія». Паколькі я жыву непадалёку ад гэтых знакамітых могілак, то, прамінаючы іх, з усмешкай згадваю Адама Глобуса. Відаць, ніхто з беларускіх літаратараў не можа пахваліцца роўна вялікай экзатычнай пасадай. Пры ўсёй размаітасці творчых справаў, якімі Адам Глобус ні на хвіліну не спыняе займацца, эстэтычна ён неверагодна цэласны. Відаць, найперш таму, што ў падставе яго слова і малюнка аднолькава абапіраюцца на графіку. Але на гэта мала хто звяртае ўвагу, бо кожны яго творчы акт ёсць выклікам чытачу, гледачу, грамадству, да таго ж забяспечаным мысліўнай эўрыстыкай. Дарэчы, з гэтай сваёй публіцыстычнай нестрыманасці ён часта крыўдуе вядомых людзей, што можа менш другіх заслугоўваць крыўды. Ян Кабрыль, Станіслав Шушкевіч, Владзімір Некляеў, Леанід Дранько-Майсюк, шматлікія другія. Між іншым, калі глядзець на гэта прагматычна, то сваёй эмацыйнай нестрыманасцю Адам Глобус больш робіць шкоды сабе, чым абражаным апанентам, бо яны сваёй шматлікасцю атачылі яго глухой моўчай. Але вернемся да ўласнай літаратуры. Натуральна, у Адама Глобуса
была заважная роля ў фармаванні новай літаратурнай сітуацыі на пачатку 90-х гадоў мінулага стагоддзя. Сёння ўжо нават немагчыма ўявіць сабе, што айчынная літаратура на той час лічы не мела гарадской прозы, паэзіі, паўнавартаснай эсеістыкі. Да чаго яна толькі тады не мела. У вялікіх гарадах яна па-ранейшаму заставалася вясковай літаратурай, што праўда, багатай і разнастайнай. Але актыўная урбанізацыя рашуча запатрабавала іншага кшталту. Найперш разняволенне мовы, новых формаў, забароненых раней тэмаў і праблемаў. Сярод разнастайных адсутнасцяў я вылучу бруталізацыю і сексуалізацыю літаратуры, бо роля Адама Глобуса тут выключная. Акрамя ўсё іншае на гэты тэмат, тады ён надрукаваў 2 кнігі дамавіка Мірона, дзе аголеная да апошняя сексуальнасць бясконца рухала схопленымі жарсцю целамі. Да таго ж, усё гэтае нашэсце бессаромнасці было падмацаванае адпаведнымі малюнкамі, зробленымі Глобусам як мастаком. Для ўсё яшчэ цнатлівае беларускае грамадства гэта было неверагодным узрушэннем. Як я ўжо казаў вышэй, творчы наробак Адама Глобуса настолькі размаіты, ёмісты і значны, што агулам няма сэнсу яго нават кранаць, бо тут і важкай манаграфіі не хопіць. Таму я аберу дзеля свайго далейшага аповеду усяго толькі адзін прамежак, які, як на мой погляд, ці не найлепей прэзентуе творчую, этычную і філасофскую канстанту Адама Глобуса. Назовем гэтае месца на ўзбоч дамавіка Мірона. А каб адразу патрапіць у зададзены Адамам Глобусам брутальны кантэкст, я таксама не абміну мысліўнай і вербальнай брутальнасці. Пачну з наступнай тэзы. Самая вялікая каштоўнасць, якая ёсць у чалавеку, гэта тая жывёліна, што жыве ў ім. Прынамсі яшчэ жыве. Раней гэтая жывёліна займала амаль напоўніцу ўсяго чалавека. Але тысячагоддзі цывілізацыйнага фарматавання неўпрыкмет адсунулі яе ў самы ягоны пот, загналі ў сутарэнне чэрава і краевую плоць. Яшчэ трохі, і ёй не застанецца месца і там, у рэзервацыі крайня. Інакш кажучы, раней гэтай жывёліны ў чалавеку было шмат, а чалавека зусім мала. Маленькаму чалавеку было няўтульна ў вялікім целе жывёлы, і яму тады вельмі хацелася чалавеча, як мага болей чалавечага. Спакойна чалавек атрымаў тое, аб чым мроіў. Але за жаданым не заўважыў, што разам з тым ён страціў. А страціў ён тую магутную жывёліну, якая несла яго скрозь тысячагоддзі небыцця ва ўсё новае быццё. Хто панясе чалавека далей ужо скрозь іншыя тысячагоддзі? Тая распешчана выгодамі цывілізацыі жывёлінка, што яшчэ неяк
знаходзіць сабе трохі месца ў чалавечай плоці. Але калі не яна, дык што іншае? Вось чаму нават гэтае анемічнае стварэнне цяпер пачынае выяўляцца для чалавека больш каштоўнасцю, чым усё уласна чалавечае, усё створанае Гамерамі, Рембрандтамі, Бетховенамі, Эдысонамі, Джойсамі. Я не ведаю, чаму не пра што яшчэ, а менавіта пра жывёльнасць чалавека, як пра абсалютную для яго каштоўнасць, падумалася мне, калі я перагарнуў апошнюю старонку дома Камерона і выйшаў з кнігай на гаўбец, каб пацешыцца з вялізнай калматай хмары, якую Перун гнаў у бок майго хмарачоса. Пэўна, Адам Глобус, складаючы свае брутальныя навэлкі, меў на мэце што заўгодна, толькі не апалагетыку скаціны. І тым не менш, я, трохі асланіўшыся ад тэкстаў, думаў не пра тое нізкае, што татальна апанавала прастору двух домаў Камеронаў, а наадварот, пра нешта высокае, пра нешта значна вышэйшае і за Платонавы вершні Эйдасаў дабро, і за Плоцінаву усюдоіснае адзінае, і за Хрыстовую неабсяжную любоў. І гэта нешта больш высокае, за ўсё вышыннае, месцілася не дзесьці наверсе ўсяго існае, не ў нейкай абсалютнай чысціні ды цноце, ідэальна, а ў самым подзе хавалася за брудам і смуродам, быццам бы нават правакуючы сітуацыю табу, як самую надзвычайную і надзейную хованку для найбольш каштоўнага скарбу чалавека. Гэта нешта больш высокае за ўсё вышыннае. Розныя геніяльныя чалавекі называлі па-рознаму. Шопенгауэр воляй да жыцця, Ніцшэ воляй да панавання, Фрейд – лібіда, Гайдгер – воляй да волі, Дэлёз і Гватарі – машынай жаданняў. Але як бы хто не называў тое, што ляжыць у аснове жыцця і ўвесь час рухае яго, найлепей выяўляе сутнасць гэта руху мужчына, які гвалціць жанчыну. Менавіта гвалціць, не просіць яе, не ўлашчвае, а бярэ сам. Бярэ жорстка, безлітасна, магчыма, нават без асаблівай асалоды, а толькі таму, што так трэба. Вось пра гэтае «так трэба» я думаў, углядаючыся ў расцярэбленую сечкамі бліскавіцу хмару і разважаючы, што хаця кожная са 122 навелаў падвоенага дома Камерона мае свайго ўласнага героя, але па сутнасці герой тут адзін. Гэта выпадскан у сперме магутная жывёліна з цягліцаў дыхэнці, якая бязлітасна, жорстка і калі заўгодна абыякава 122 разы гвалціць адну і тую самую жанчыну, нават калі па сюжэту. І не гвалціць, і не жанчыну. І робіць гэта толькі таму, што так трэба, што гэта перманентнага гвалту патрабуе нешта больш значнае і магутнае і за дабро Платона, і за любоў Хрыста. Мужчына – гэта перадусім дадатак да свайго Челеса. Пра сваю ролю як дадатку да Челеса ён даведаўся даўно. Аднак гэтае веданне яму настолькі было недаспадобы, што ён яго не толькі затабуяваў,
Але на гэты табу яшчэ панаскідаў безліч адмысловых міфаў і самых розных прыгожых словаў, кшталту эрас, любоў, каханне ды іншых вытанчаных прыдумак, каб толькі ніхто і ніколі не даведаўся праўды. А калі ў гэтым цвілым рызі і спрахнелым ламаччы нехта наважыўся поркацца, каб пацікавіцца, што там споду, дык адразу ўшчыняўся несусветны гвалт, не руш святыні. І так было, пакуль не знайшоўся чалавек, абыякавы да ляманту. Звали того человека Зигмунд Фрейд. Цитую. Любовные инстинкты по сутности являются сексуальными помкнениями. Большая частка интеллигенции успрыняла такое мино, як образу, и отплатила за это тым, что попаркнула психоанализ у пансексуализме. Хто лічыць, што сексуальнасць утрымлівае ў сабе нешта брыдкае і прыніжаючае чалавечую прыроду, хай ужывае больш шляхетныя назовы эрас, эротыка. Я мог бы сам гэта зрабіць ад самага пачатку. І тады пазбег бы шматлікіх абвінавачанняў. Аднак я не хацеў гэта, бо па магчымасці унікаў патурання ўласнай слабасці. Нельга наперад ведаць, куды завядзе гэты шлях. Спярша саступаюць у адносінах слову, а затым паступова і стасоўна сутнасці. Я не бачу якой-колік заслугі ў тым, каб саромецца сексуальнасці. І напрыканцы заўважу, хто мае цярпенне чакаць, таму няма патрэбы улагоджваць. Канец цытаты. Магчыма, некаму падасца, што гэтая вялікая цытата тут не зусім да месца, але мне яна вельмі патрэбная. І пэўна, я нават не здолею скарыстацца ўсім яе патэнцыялам, каб больш выразна выказаць нешта для мяне істотнае ў гаворцы з нагоды творчасці Адама Глобуса і Дамавіка Мірона перадусім. Каб напісаць Дамавіка Мірон, трэба было не саромецца ляманту і быць абыякавым да енку абражаных. Гэтак па-першае. Па-другое, у абсалютнай бальшыні навелаў Глобус, гэтаксама, як і Фрейд, мог бы змякчыць нейкія словы, іншыя памяняць на больш далікатныя ці абысціся эвфемізмамі, а лішнюю брутальнасць сітуацыі загнаць у падтэкст, укласці ў шматзначныя паўзы, урэшце абмінуць, яка абмінала гэта ўся беларуская літаратура спакон веку. І тады мы мелі б два зборніка звычайных навелаў. Але Адам Глобус не рушыў аблудным шляхам. Хаця, пэўна ж, зусім не таму, што ён, як і Фрейд, прагнуў нічым не прыхарошанай ісціны. Якая там ісціна ў літаратуры? Інтэнцыі да гранічнай сексуалізацыі звычайных навелаў трэба шукаць у нечым іншым. У чым? Сам аўтар аднойчы сказаў, што яму хацелася, каб у беларускай літаратуры была хоць адна кніга, якую трэба хаваць ад дзяцей. Дарэчы, амаль усё, што піша Адам Глобус, яму ад некага даводзіцца хаваць. Ад мамы, кніга «Толькі не гавары маёй маме», ад суседзяў і сваякоў, кніга Койданова, ад дзяцей, Дамавіка Мірон. Толькі я не даю веры ягоным словам пра дзяцей. Адам Глобус
увогуле паводле прыроды свайго пісьма не эратычны, жаночы, цёплы, пасіўны, а сексуальны, холодны, графічны, агрэсіўны пісьменнік. У дамавіка Міроне гэта бачна найбольш выразна. Мужчына эратычны настолькі, наколькі эротыка дапамагае яму здзейсніцца сексуальна. Толькі герой Адама Глобуса амаль не мае патрэбы ў эратычным, паколькі ён мужчына ў абсалютным значэнні. Эратычныя гульні ён пакідае сексуальным недамеркам, а сам здзяйсняе сваю хэнць адкрыта, адразу і напоўніцу, бо воля да жыцця і панавання не мае патрэбы хавацца і не можа чакаць. Як сведчанне гэтаму той факт, што пераважная большасць навелаў дамавіка Мірона арганізуецца голым сексуальным актам, нахабна вызваленым з-пад эратычнага покрыва таемнасці. Так вызваляецца з-пад кажуха рухавік на дэманстратыўным стэндзе. Вызначыўшы за сутнасць героя яго агрэсіўную сексуальнасць, Адам Глобус вярнуў у кантэкст беларускай літаратуры мужчыну. А можа, дакладней было б сказаць, што ён стварыў прэцэдэнт мужчыны беларускай літаратуры. Бо ці быў увогуле у нашай вечна румзаючай паэзіі, прозе мужчына. У Адама Глобуса нават смерць мужчына. Так называецца адзін з першых зборнікаў яго прозы. Але падобна, што гэтая падзея нас не надта ўсцешыла. За апошняе стагоддзе мы настолькі прызвычаіліся абыходзіцца без мужчыны, так налаўчыліся замяняць ягоную адсутнасць нейкім рамантычным сімулякрам, што гэты эгаістычны, жорсткі, прагматычна бязлітасны, сексуальна нахабны тып нас добра такі напалохаў. Бо мы, калі і чакалі прышэсця на Беларусь мужчыны, дык пэўна ж, ён мроіўся нам зусім іншым. Беларускі мужчына мусіў быць больш чым прывідам за сам прывід, нечым накшталт ружовай аблачыны ў нагавіцах ад французскага кутюр'е, але з беларускім лэйбам на худым азадку. Перун нарэшце прыгнаў хмару да майго гаўца. Але тут, ужо ля самай зямлі, ён, не стамляючыся, раз-пораз успорваў яе цела бліскавіцамі маланак. Пачыналася залева. Я зачыніў дзверы на гаўбец і паклаў кнігу на пісьмовы стол, каб пры сустрэчы паціснуць Адаму Глобусу руку. Усё. Дякую.